На протягу некалькіх гадоў беларускі дзяржаўны універсітэт праводзіць шэраг канферэнцый, прысвечаных фарміраванню беларускай дзяржаўнасці. Так, 29 лістапада 2018 года ва універсітэце адкрылася міжнародная навуковая канферэнцыя «Фарміраванне беларускай дзяржаўнасці ва ўмовах геапалітычных зрухаў 20-га стагоддзя». Форум прысвечаны 100-й гадавіне падзей, якія прывялі да ўтварэння беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі і прадвызначылі далейшы шлях развіцця беларускай дзяржаўнасці. У канферэнцыі прынялі ўдзел звыш 100 навукоўцаў з Беларусі, Расіі, Украіны, Чэхіі і Германіі. Декан факультета філософії і соціальних наук Вадим Єгін підкреслив необхідність проведення таких наукових мероприємств. Тут, у головному залі Білоруського державного університету, зібралася така представніша конференція, до речі, яка амаль ровно год назад. Це говорить про те, що громадськість і наукова, і вогля громадськість надає цьому велику увагу. Не всі питання ще досліджені, ми про це казали, треба використовувати нові методи, але наша історична наука, вона йде наперед. І вельми радо, і історична, і політологічна, бо не тільки історики, до речі, дослідують це питання, це історики, політологи, соціологи, юристи. На протягу 29-30 листопада 2018 года на базі історичного факультета Білоруського державного університету відбулася праця 7 секцій. Державотворальні процеси на території Білорусі у початку 20-го стагоддя, влади і громадства БССР, БССР в умовах геополітичних зрухов і міжнародних викликів, об'ящення незалежності і становлення президентської політичної системи у Республіці Білорусь, геополітичний потенціал Республіки Білорусь в умовах інтеграційних і глобалізаційних процесів сучасності, правові аспекти державотворальних процесів на території Білорусі у 20-му стагодзі і геополітична трансформація у Центральній і Сходній Європі у 20-му стагодзі. Професор Мячеслав Часновський адзначив необхідність діалогу поміж дослідчиками. Почувши один другого, колеги на гэтай конференції більш яскраво адчують потреби дальнейшего дослідування усіх процесів, які наспелі, і покажуть добрий приклад для того, каб історична наука Білорусі, ну, як звичайно, йшла наперадзе прагрэсу. Акрамя таго, у рамках правядзення канферэнцыі прайшло пасяджэнне навуковага круглага стала «Моладзь у дзяржаваўтваральных працэсах на тэрыторыі Беларусі ў 20-м стагоддзі», на якім прысутнічалі прадстаўнікі маладзёжных аб'яднанняў Беларускага дзяржаўнага універсітэта і краіны. Абмяркоўваліся пытанні спадкаемнасці айчыннай традыцыі выхавання моладзі ў дачыненні да сённяшніх рэалій. Удзельнікі круглага стала таксама акрэслілі найбольш важныя накірункі ў працы з моладзю, акцэнтавалі ўвагу на інтарэсах сучаснага маладога беларуса, падзяліліся ўласным вопытам. Дэкан гістарычнага факультэта професор Александр Кахановскі падвёў вынікі двухдзённай працы. Вельмі прыемна тое, што мы сёння сабраліся і адзначаем фактычна навукова-сэнсовым адну з тых падзей, якая стала сапраўды вельмі этапнай у нашай гісторыі, гісторыі перш за ўсё 20-го стагоддзя, гэта станаўленне беларускай савецкай дзяржаўнасці, але якая стала важнейшым этапам станаўлення сённяшняй суверэннай незалежнай Рэспублікі Беларусь. І без асэнсавання гэтага мы не зможам нават рухацца далей. Зразумела, былі тыя часы, складаныя часы, калі гэтыя працэсы ўсе вырашаліся. Мы часам з пункту гледжання сённяшняга не да іх падыходзім, але трэба бачыць тыя складанасці, тую эпоху, той час, у якім гэтыя працэсы адбываліся. І менавіта на гэта нацэлена перш за ўсё канферэнцыя.